саді олівний, як твой вид мне дивный, в образ сумний бачу, Єсус Бог мой плача, под кривавий проливає, боль і страх його стискає. Ах, Єсус томлеті, был ён близкий смерти. Под кривавий проливає, боль і страх його стискає. Ах, Єсус томлеті, был ён близкий смерти. Келих муки горкой ён прийняв покорно, каб Айца прославить и народ збавить. Там ангел з ним розмовляє, пред покутой узмацняє. Ах, Єзу мой Пане, стомлений змаганням. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з духом Твоїм. Нема між богами ровного Тобі, Пане, бо великий Ти і чиниш цуди, Ти Бог одиний. Гэтымі словамі з Псальму 85 розпочинаємо святую імшу у пятницу третьего тыдня Великого посту. Гэта святая мша канцелебраваная, падчас якой будзем молиться за наших померлых. Один з святароў молится за Наталью Гайдукевич у 18-ю гадовину пасля яе смерти. Другі святар молится за святой памяти Дануту Подбереўскую у 10-й месяцы пасля смерти, выпрошваючы для наших померлых жыцця вечнага у шчасці ў небе. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Боже наш Отче, наполни серце наше Твоей лаской, каб мы заўсёды перадольвали наши чалавечыя слабости и с Твоей дапамогай захоўвали небесные приказания,
Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живі во владарицу єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Читання книги пророка Осії. Так каже Пан: «Верніся, Ізраїль, до Пана Бога свого, бо упав ту у беззаконні своїм. Возьмите с собою слово и навернитеся до Пана. Скажите ему: пробачу все беззаконие, а доброе прими, и мы отплатим ахвярой наших вуснов. Ассирия не уратуя нас. Мы больше не будем ездить на конях, не будем больше казать наши боги про справы наших рук, бо у тебе сирота знойте с богоду. Я вылечу ихнюю неверность, сердечно полюблю их, бо отвернулся от их мой гнев. Я буду для Израиля ніби роса, ён расквітнее, як лілія, і пустить корені свої, як Лібан. Разрастутся галіны яго, і краса ягоная будзе, як у алівы, а пах яго нібы ад Лібана. І вернуцца тыя, хто сидзеў у ягоным цені, і ажывуць, як зерня, расквітнеюць, як вінаград, і будуць згадваць пра яго, як пра лібанскае віно. Ефраім, якая табе справа да ідалаў? Я пачую і дагляджу цябе. Буду, як зялёны кіпарыс, ад мяне будзе твой плод. Хто мудры, няхай гэта зразумее, хто разумны, няхай ведае гэта, бо простыя шляхі Пана і справядлівыя будуць хадзіць па іх, а грэшнікі на іх спатыкнуцца. Гэта Слово Божие. Я Пан Бог твой, слухай моє слово. Я Пан Бог твой, слухай моє слово. Я почув незнайомую мову, я визволив плечі його от тяжару. Його руки кинули каши, у нещасті ти мене покликав, і я уратував тебе. Я Пан Бог твой, слухай моє слово. Я отказав тобі со сховища грому, каля вода в мирі бави пробував тебе. Слухай, народі мой, я засвідчу тобі, о, коли б ти мене послухав, Ізраїль. Я Пан Бог твой, слухай моє слово. Не буде посеред тебе чужого Бога, не будешь поклоняться іншоземному Богу. Я Пан Бог твой, який вивів тебе з землі єгипетської. Я Пан Бог твой, слухай моє слово. Коли б мой народ мене послухав, коли б Ізраїль ходив моїми шляхами, я кормив би їх найлепшою пшеницей, наситив би їх медом со скали. Я Пан Бог твой, слухай моє слово. Хвала тобі, Слово Божие. Хвала тобі,
возвысилось володарство небесное. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тебе, Пане. У той час один книжник подошел до Иисуса и спытался у Его, якая заповедь першая з усіх? Иисус отказал, першая такая, слухай, Израиль, Пан Бог наш, Пан одиный, люби Пана Бога Твоего усім сердцем Твоим и усею душою Твоей, и усім розумом Твоим, и усей моцею Твоей. Другая, люби ближнего Твоего, як самого себе. Нема іншої заповіді, більшої за гэтыя. І сказав йому книжник, добра наставник, ти правду сказав, що єсть один, і нема іншого проч Його. Любіть Його усім серцем і усім розумом, усею душою і усею моцею, і любіть ближнього, як самого себе. Гэта больш за ўсе ахвяры і ўсе спаленні. Jesús, убачыўшы, што той разумна адказвае, сказаў яму, недалёка ты ад валадарства Божага, і ніхто ўжо больш не адважыўся пытацца ў яго. Гэта слова Пана. Да Бога, які захоўвае верна запаведу, заключанаму з чалавецтвам праз крыжовую ахвяру Езуса Христа, узнясём нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб няспынна абвяшчаў добрую навіну пра Божую любоў да ўсіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пастыраў касцёла, каб, клапочучыся пра сваіх вернікаў, яны наследавалі прыклад Хрыста добрага пастыра. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, якая загубіла сэнс свайго жыцця, каб яны знайшлі падтрымку ў Божых запаведзях. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб у іх панавала еднасць і Божая любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто нас папярэдзіў у валадарства Божае, усіх памерлых з нашай супольнасці парафіяльнай, з нашых сем'яў і ўсе тых, хто блізкі нашаму сэрцу, а таксама за Наталю Гайдукевіч у 18-ю гадавіну пасля смерці і Дануту Падбярэўскую ў 10-й месяцы пасля смерці, каб Пан Бог прабачыў ім зямныя правіны і прыняў у сваё валадарства хвалы ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ўзрасталі ў любові да Бога і нашых бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя пакорныя малітвы і ўмацуй нас духам Тваёй любові праз Хрыста Пана нашага. Амин. Бачиш, Єзус канає, больш немає сила, кров святая стякає з надарваних жила. О, злыя люди,
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, ласкаво глянь на дары, якие Тебе складаем, каб стали сяны милой Тебе ахвярой, а для нас крыница избавления, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі наše сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа,
Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, аб Наталлі і Дануце, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа с Христом і у Христе, Табе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай заусёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокойно будь. Баранку Божий, який береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи и свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленный, покликанный на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мяне, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
силы, веди до Ойца мяне. Езу, дай силы, веди до Ойца мяне. Каб окунуся я у Яго крыніцы. Езу, дай силы, веди до Ойца мяне. Езу, дай силы, веди до Ойца мяне. Каб окунуся я у Яго крыніцы. Езу, дай силы, веди до Ойца мяне. Езу, дай силы, веди до Ойца мяне. Каб окунуся я у Яго крыніцы. Молимся. Отче ласкаво, наполни наши души и тело Твоею мocой, как могли мы досягнуть полного збавления, у яким удельничаем пресвятую коммунию, праз Христа Пана нашего. Дякуємо всім за супольну молитву. Після благословення відбудеться набоженство крижового шляху. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу, который за нас терпел раны. Иисус Христос. налеє, там серце моє, нех вел захтопнеє. О, добрий
У ім'я Айца і Сина і Духа Святого. Пані Єзу, сьогодні хочемо пройти Твой крижовий шлях разом з Марією, углядаючися у її серце. І воно так само було пронизане мечом покутав. Марія відчувала увесь Твой боль, бо була доброю маті збавці, нашої маті. І вона відчуває і боль наших серців. Хочемо глядіти на серце Марії, у її вчитися спостерігати усе справи Божие, усе, що немагчыма зразуміць і растлумачыць. Але паглядзеўшы вачыма веры, вачыма мацярынскага сэрца, можна прыняць і выканаць. Ты за нас цярпеў ад рана. Jezu Chryste, zmiłuj nad nami. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj nad nami. Umrze Jezus, bolasz wraz z Żydami, a On ci na to, bolejąc goręce, lecz już nie grzesz więcej. O dobry Jezu, wierzę w Twą. Pierwsza stacja, Pan Jezus osłudzony na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Маці Божая добра ведала, што Езус не вінаваты, што засудзілі, бичавалі і цернямі каранавалі бязвіннага. Які страшэнны боль зведае Твоё сэрца, Марыя. Нашай малітвай хочам Цябе суцешыць. Хочам паабяцаць Табе, Маці Божая, што больш не будзем судзіць Езуса, Бога добрага, міласэрнага, святога. Хочам быць вернымі і не асуджаць таксама і чалавека, бо Табе робіцца сумна і цяжка на сэрцы, калі мы, ці то ў думках, ці то на словах, судзім адзін аднаго. Маці Божая, заступайся за нас. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Jezu mój miły, owo się już zbliża, chwila Twej śmierci, gorzkiej śmierci krzyża. Bierzesz krzyż na sień, z weselem pociechy, że idziesz u
nasze grzechy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Другая стація. Пан Єзус бере криш на своє плечі. Кланяємося, Пані Єзу, благословімо. Усё роўна, як на цябе ўсклалі гэта ці Божая. Гэтае выпрабаванне ты перажывала вельмі асабіста, прымала вельмі блізка да сэрца, адчувала боль і, можа, нават пытала, чаму? Чаму такая кара выпала на долю майго сына? Чаму так ён збаўляе свет? Але ты засталася вернай. Ты хацела духоўна падтрымаць сына, у сэрцы, у думках несучы гэты крыж разам з ім. Часам мы пытаем, чаму жыццё складае на нас такі крыж? Крыж цярпенняў, праблем, няўдачы, няшчасця. Чаму? Не ведаем да канца, не разумеем свайго жыцця. Але давяраем Табе, Маці Божая. Заступайся за нас. Który za nas cierpiał ran. Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, które współcierpiał, Piszcie skały moje i je, że oto Jezu. Ostrej drodze, którą grzechami na Трэцяя стацыя. Пан Езус першы раз падае пад крыжам. Кланяемся, Пані Єзу, славімо Тебе. Езус падае, як мы часта кажам, пад цяжарам нашых грахоў. Нашых, не Тваіх, Марыя, бо ў Цябе іх не было. Ты мела чыстае, беззаганнае сэрца. Дзякуем Табе, Маці Божая, за тое, што заўсёды была і застаешся вернай, святой, чыстай. Дзякуем, што няспынна прабываеш з намі, нават калі мы падаем пад цяжарам грахоў. Чысцянёй свайго сэрца Ты падтрымліваеш нас, грэшных, і духоўна падтрымліваеш, як падтрымлівала свайго Сына Езуса Хрыста на Яго крыжовым шляху. Так многа спакусаў і зла ў свеце. Маці Божая, чыстая, беззаганная, дапамагай нам уздымацца пасля кожнага нашага падзення. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, które współcierpiała
też przecierpiała, gdy na śmierć Syna swego pożegnała. Prowadź mnie, Matko, pod krzyż Jezusowy, bym wolę Bożą pełnić był gotowym. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, Четвертая стація кая свою маті. Кланяємо Ci się, Panie Jezu, i sławimy Tobie. Гэта асаблівы момант, калі Езус, збаўца, Твой Сын, паглядзеў Табе ў твар. Яго позірк сягнуў ажно да Твайго спакутаванага сэрца, крыніцы падтрымкі і суцяшэння. Просім Цябе, Маці Божая, навучы нас вяртацца да Цябе ў цяжкія хвіліны, навучы нас, ружанцы, словамі літаніі, навен, каб праз Тваё заступніцтва мы маглі атрымаць так патрэбную нам дапамогу, як атрымаў яе Езус Христус, Тваім сэрцам атулены, Тваім сэрцам суцешаны. Który cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, i któreś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Szczęsny Szymonie, wezwan do pomocy w dźwiganiu krzyża, Panu wszelkiej mocy. Gdybyś Ty nie chciał, oto me ramiona ulżą ciężaru, pod którym już konam. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuściach Пятая стацыя. Сымон Кірінеец дапамагае Пану Езусу несці крыж. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Пасля сустрэчы з Табою, Маці Божая, прыходзіць дапамога. Так і ў нашым жыцці, калі мы спаткаемся з Табою, калі паразмаўляем у малітве на ружанцы, словамі літаніі, проста ў думках, ад сэрца да сэрца, звернемся да Цябе, ты адразу пасылаеш дапамогу. Бо Ты квапатлівая Маці, якая разумее нашае жыццё з яго клопатамі і працай. Будзь заўсёды з намі, Марія. Пасылай нам добрых людзей, пасылай нас, як добрых людзей туды, дзе ёсць патрэба, каб мы ахвотна дапамагалі адзін аднаму.
który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. O śliczna twarzy, wola Weronika, gdzież Twoja piękność, gdzież Twa jasność znika? Całyś, o Jezu, zraniony, pobladły, przez kogóż nacień takie razy spadły. O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem przepuść, ach, przepuść. Шостая стація. Святая Вероніка витирає твар Пана Єзуса. Че, Пanie Jezu, i błogosławimy Tobie. Найбільше маті вирисаний твар дитяті. Часто маті кажуть, я ношу своїх дітей у серці. Це правда. І ти, Марія, носила у серце обличчя свого сина. І захочуваєш нас, каб ми мели у своїх серцях. Єзус узнагароджує Вероніку за добриню своє обличчя. Марія, навчи нас вірно заховувати у серцях обличчя Єзуса Христа, нашого доброго Пана, так, як і ти носила його у своїм беззаганним серці. Не дозволь, каб грахами і слабостями ми викидували Єзуса з наших серців. Навчи нас дбати про те, каб йому там було утульно, каб ми радували нашого Бога тим, що з'являємося його добрими дітьми, і тим самим радували Тебе, Najświętejsza Maci. Który za nas cierpiał rany. O Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Ciężarem grzechów naszych przywalony pada raz drugi Jezus przemęczony. A przestań, przestań już na koniec grzeszyć. Kto mu chce ulżyć, kto chcesz go pocieszyć. O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem przepuść.
Сёмая стацыя, Пан Езус другі раз падае пад крыжам. Кłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Маці Божая, Ty бачыш, як Твой сын зноў падае пад крыжам. Яшчэ цяжэйшае падзенне, яшчэ большы боль Твайго сэрца, яшчэ мацнейшае перажыванне. Марыя, атуляй нас Тваім безганным сэрцам, калі мы цяжка падаем, калі паўтараюцца нашыя грахі, калі нам здаецца, што ўжо не хопіць ні сіл, ні жадання падняцца, калі паддаёмся адчаю, навошта змагацца, я ўжо такі слабы, такі нядужы. Падтрымай нас, Марыя, улі ў сэрца ахвоту ісці далей, як рабіў Твой сын Езус Христус, які працягваў ісці, маліцца і быць побач з Табою. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, któraś ból cierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Niewiasty tkliwe, jakiej żeście chwały, żeście łez waszych do krwi przymieszały. Onej najdroższej, którą swej miłości wylał nasz Jezus, by zmyć nasze złości. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Восьмая стацыя. Пан Езус уцяшае плачучых па ім жанчын. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Плачуць сэрцы жанчын, сэрцы матуляў. Плачуць, хоць часам плач бывае недарэчным, непатрэбным. Твой сын Марыя вучыць: не плачься па мне, а плачься па сябе і дзецях вашых. Словы гэтыя датычаць тых жанчын, але не цябе, Марыя, не цябе. Бо ты добра выхавала сваё дзіця, клапацілася пра яго, заставалася вернай Божаму слову, яго запаведзям і пераказвала іх сыну. Таму і ён годна скончыў сваё зямное жыццё, бо лепш несці крыж і на ім памерці, але застацца верным Богу. Так, лепш памерці на крыжы, але застацца верным Езусу, чым выхоўваць без Бога, без крыжа, без Євангелля. Навучы нас, Марыя, навучы ўсіх маці, што найважнейшым у жыцці павінен быць Езус, твой сын. Калі яго няма, усё марна. Толькі з Езусам жыццё набывае сэнс. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, któraś ból cierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Tłuszcz
що зухвала, чему ж так злощливе на добро моє и нелитостиве, ciągle się miotasz, gdy już jak bez duszy upadł raz trzeci wśród ciężkiej katuszy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Dziewiąta stacja. Pan Jezus trzeci raz padaje pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. I znowu my становимся świadkami tego najbardziej niskiego padenia Jezusa, u jakim On отуляє собою землю, ніби єднається з ёй, грешной, неверной, знищеной першородным грахом і людскими слабостями. Маці Божая, як Тебе хотілося бути з Ім, як хотілося підняти Його, сутешить. І Ти з нами, коли ми падаємо, коли нам здається, що це уже конець. Ти з нами, отуляєш нас, подимаєш. Ти вучиш нас приймати з покорою все тое, що дає Бог, усе, що здарається у житті, з покорою, бо і Єзус, крижем притиснутий до землі, проявив великую покору, знес приняження, зняваги. Навчи нас, Марія, такої покори, такому спокійному прийняттю усього, що нам несе життя. Будь з нами, Марія, отуляй нас своїм беззаганним серцем. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Anioły nieba, wyskrzydły waszymi, okryjcie nagość Jezusa na ziemi. O bezstydniku, Tyś to wstydu tego nabawił nędzny, a Syna Bożego. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Dziesiąta stacja. Z Pana Jezusa zdzierając odzienie, pojąć wocetem sa smirnою i żołciu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Толькі Ты, Маці, бачила Єзуса неапранутым, бо Ты Яго нарадзіла, Ты Яго спавівала. І раптам Ён быў выстаўлены ўсім людзям на пасмешышча.
jak scisnąłeся Twoje serce, czysty, święty Chrystus, Zbawca ogolenny, przyniżony. Niby muczyli Ciebie samuju, niby rozdzierali Twoje serce. Macie Boża, бережи нас от усялякой нячистости, от любого граху у думках, словах ці ўчынках супраць цела. Бережи наших дзяцей і моладзь ад непрыстойных фільмаў, фотаздымкаў і выяваў. Дай навяртанне тым, хто стварае падобныя рэчы. Марія, Твоё сэрца баліць за нас, Тваіх дзяцей, бо мы такія абыякавыя, бессаромныя. Ратуй нас, Марія, заступайся за нас. Очищай нас своим беззаганным сердцем. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. O Jezu dobry, przebity gwoździami, już konający, zmiłuj się nad nami. O, daj mi, Jezu, na krzyżu rozpięty, bym pod Twym krzyżem umarł żalem zdjęty. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, ach, przepuść wszystkie. 11 stacja. Pan Jezus bezlitosno przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Macie Jezusa, Boża Macie, Ty czuła, jak molił się za nas. Ojcze, pробач им, bo nie wieduють, що роблять. Напевно, і ти молилася, Ojcze, пробач им, бо не ведають, що роблять з моїм сином. Твоє серце болело. Усё роўна, як укрыжавалі Цябе, бо ці ж можа маці не адчуваць таго, што адчувае яе сын. Аднак Ты прабачыла нам, Марыя, укрыжаванне Твайго сына, якое мы ўчынілі сваімі грахамі. Дзякуем Табе за гэта. Дзякуем, што прымаеш нас, грэшных, нягодных, слабых, і заступаешся за нас. Дзякуем, што вучыш нас прабачэнню, бо калі мы молімся, Ты выпрошваеш для нас такую ласку. Будь з намі. Марыя, вучы нас прабачаць так, як робіш Ты, каб нашае сэрцы аднойчы прабачыўшы ўжо не памяталі злосці, не адчувалі нянавісці, але былі чыстымі і святымі. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Słońce ściemniało, patrz i ziemia cała na śmierć Jezusa boleścią zadrżała. A
12 stacja. Pan Jezus pomieraje na krzyży. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Woś Syn Twój, woś Maci Twoja. Перед смертью Jezus заручил нас Тебе, Маті Божия, и дал нам Тебе, як нашу Маті. И Ты приняла нас, хоть гэта значна менш, чым мець Сына Збаўцу. Гэта значна менш. Але Ты не пагарджаеш намі, дзецьмі слабымі і нягоднымі. Ты з любоўю нас атуляеш. Калі Твой Сын памірае, Цябе прымае Ян, і Ты прымаеш Яго. Так і мы павінны прыняць Цябе, радавацца Табе, суцяшаць Цябе і прасіць Твайго суцяшэння. Дай нам, Марія, у хвіліны моцнага болю і цярпення памятаць, што Ты з намі і разумееш нашыя пакуты, што ў Табе нашае суцяшэнне і што Ты нашая Маці. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami, z jaką boleścią i jakimi łzami płacząc Jezusa płakałaś nad nami. O Matko droga, im go tak ugodził, a on miał jednak z Bogiem mym pogodził. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. 13 stacja. Pan Jezus zняty z krzyża i pokładony na ruki swojej Maci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Нема слов. Твой Сын, той, якого Ти носила у своєму лонні, народила, тримала новонародженого, на своїх руках пестила і колихала мертвый. Больш няма кім цешыцца, толькі маўчанне і боль. Ты засталася вернай свайму Сыну Езусу до конца, хоць сэрца Тваё і было прабітае вострым мячом. Як добра, Маці Божая, што Ты вучыш нас, як прымаць смерць блізкага, з болем, але і з надзеяй. Выпрошвай для нас ласку надзеі у цяжкія хвіліны жыцця і прымі нас аднойчы на сваё улонне ў небе. Мы Твае дзеці. Маці Божая, атуляй нас апекай, суправаджай малітвамі, каб мы дайшлі да нябеснай айчыны, якую нам абяцаў Твой Сын. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i tych, które współcierpiała, Matko bolesna, czyń się nie za nami, u Twego
Stacja 14. Pana Jezusa kładuć u grabnicu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Добрые люди кладут тело Езуса у гробницу. І ти там була, Марія, і ти бачила. Напевно, тільки твоє серце пам'ятало слово Єзуса. На третій день воскресну. Згодна з традицією, хоч Євангелія гэтага і не сцвярджае, ты перший убачыў яго ў воскрослага. Вучні не разумелі, калі ён прадказваў ім усё гэта. 3 разы казаў і нічога не зразумелі. Ты ж берагла яго абяцанні ў сваім сэрцы. Берагла і чакала сына. Ты захоўвала надзею. Як жа бракуе сучаснаму свету надзеі. То тут, то там робяцца безнадзейныя справы. Вымаўляюцца роспачныя словы, гучаць адчайныя песні. Маці Божая, умацуй нашу веру ў жыццё вечнае. Зрабі трывалай нашу надзею. Зрабі, каб і мы былі сведкамі ў воскрослага Пана, сведкамі надзеі. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, Ахвяруем Табе, Маці Божая, Твайму беззаганнаму сэрцу гэтае набажэнства. Просім Цябе, прымі нашу малітву і дзякуем Табе, што прайшла з намі гэты малітоўны шлях і няспынна суправаджаеш нас на крыжовым шляху Езуса Хрыста і крыжовым шляху нашага жыцця. Беражы нас ад усяго злога, вядзі мудрымі сцежкамі Твайго Сына. Узбудзім інтэнцыю адпуста за асобу одну памеруючы, за самога сябе. І памолімся ў інтэнцыі Святога Айца. Ojcze nasz, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, lecz nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, było na początku, teraz i zawsze, wieki wieków. Amen. Вялікі дзякуй за ту супольную малітву, за супольны крыжовы шлях. Няхай гэтыя разважанні, сённяшнія ласкі, якія мы прымалі праз сэрца беззаганнае, сэрца Марыі, будуць спрыяць нам да добрага перажывання рэшты часу Вялікага посту. Прыміце Божае благословенства. Пан з вамі. Нехай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl
Módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.